Ты чё? Не крашенькой там уж. Будешь миссию эти проходить, надо лорем всегда. Делаем ему самый маленький коэффициент. 3 дыми там чего маленький язык, да? Но это не я, ты дурак. Паважаныя сябры, дазвольце 13-й з'езд грамады вучняў аб'явіць адкрытым. Калі ласка, папрошу уключыць гімн. Паважаныя сябры, дазвольце мне пачаць з'езд з сваёй невялікай прамовы. Дарагія таварышы, паважаныя госці, 13-й з'езд грамады вучняў адкрыўся ў перыяд найбольш паглыбленага развіцця школьнай дэмакраты і самакіравання. Ужо колькі год мы у асобе ўсёй грамады казалі пра неабходнасць пабудавання школьнай дэмакраты не толькі ў сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска, а ва ўсіх школах. Можна сказаць, што наша школа можа стаць плацдармам распаўсюду вопыту па вучнёўскаму самакіраванню на ўсю Рэспубліку Беларусь. Наша асноўная задача зрабіць сярэднюю школу нумар 55 плацдармам для развіцця самакіравання па рэспубліцы. Разам з гэтым грамада павінна не забывацца і пра пашырэнне шэрагаў. Але залог развіцця нашай арганізацыі ёсць развіццё школьнай дэмакратыі. Дзякуй.
Зараз дазвольце перайсці да майго даклада. Паважаныя сябры, шановныя дэлегаты, паважаныя госці з'езда. 13-й з'езд нашай арганізацыі сабраўся не па фармальнай традыцыі, а па рэальных і канкрэтных абставінах, якія тэрмінова склаліся ў рамках усёй грамады, у рамках школы нумар 55 горада Мінска. Аднім з іх сталася рашэнне школьнай адміністрацыі аб стварэнні пасады школьнага прэзідэнта і аб стварэнні сістэмы школьнага самакіравання. Гэтай тэме будзе прысвечаны адзін з раздзелаў майго даклада. Працы на сённяшнім з'ездзе мы маем вельмі шмат у накірунку агульнашкольным і агульнапартыйным. Таму мы павінны не спыняцца на секунду, бо ад усіх нас залежыць далейшы лёс грамады вучняў. Шановныя дэлегаты, як вы ведаеце, у мінулую пятніцу 19 студзеня у нашай школе адбыўся сход актываў 7-11 класаў, на якім было абвешчана стварэнне сістэмы школьнага самакіравання. Калі казаць чэсна і адкрыта, то сходам дадзенае мерапрыемства назваць вельмі складана, бо на ім прысутнічала толькі 6 чалавек, 3 ад 9 класа і 3 ад 8 Г класа. Для такога ўзроўню гэта правал і ганьба. Таму на гэтым жа сходзе я канстатаваў поўную дэзарганізаванасць у вучнёўскіх масах. Але я ад імя ўсяго аб'яднання, ад імя 9 класа стаяў на меркаванні аб тым, што неабходна паведаміць рашэнне аб самакіраванні ўсім, без выключэння вучням 7-11 класаў. Але пазіцыя афіцыйнага кіраўніцтва нашай школы складаецца ў тым, што працаваць трэба толькі з пасярэднікамі ад класаў, старостамі, іх намеснікамі. І што самае цікавае, нават іх у поўным складзе не могуць сабраць педагогі-арганізатары сумесна з заўчам па выхаваўчай працы. Але, нягледзячы на ўсе гэтыя абставіны, рашэнне было прынята. Прынята яно было ў суадказнасці з усіма дзеяннямі нашай арганізацыі. Самую вялікую ролю ў гэтым працэсе адыграў збор подпісаў за ўвядзенне пасады школьнага прэзідэнта. Заслуга ва ўвядзенні ягонай пасады, безумоўна, належыць чальцам грамады вучняў, бо стварэнне паўнавартаснай сістэмы школьнай дэмакраты цалкам ініцыятыва вучняў 9 класа грамады 9А, мноства вучняў 55-й школы. Дазвольце мне таксама выразіць падзяку камісіі па ўвядзенні пасады школьнага прэзідэнта ў поўным складзе. Пра ягоную дзейнасць мы таксама пагутарым сёння. Таксама, на мой погляд, неабходна выразіць падзяку вучням 9 класа, якія дапамагалі збіраць подпісы за стварэнне пасады прэзідэнта школы. Такім чынам, трэба адзначыць, што грамада вучняў сумесна з 9 класам з'яўляецца авангардам пабудавання школьнай дэмакратыі, апорай стварэння сістэмы самакіравання ў 55-й школе, распаўсюду ягоных ідэй па ўсёй Рэспублікі Беларусь. Таким чынам, шановныя дэлегаты, наша агульнарэспубліканская арганізацыя з'яўляецца апорай развіцця самакіравання ў школе нумар 55 горада Мінска. Ужо з гэтага тыдня пачаўся працэс вылучэння кандыдатаў на выбарах школьнага самакіравання. Сёння на 13-м з'ездзе грамады вучняў асноўным пунктам у павестцы дня з'яўляецца
якраз вылучэнне чальцоў нашай арганізацыі на выбары ў якасці кандыдату на пасады школьнага прэзідэнта, прэм'ер-міністра, у асноўнае школьнае міністэрства. Таксама нам неабходна вылучыць сваіх прадстаўнікоў у склад выбарчай камісіі. Працэс абрання школьнага прэзідэнта у асноўным залежыць ад сябраў грамады вучняў. Чаму? Бо, акрамя таго, што наша арганізацыя выступіла ініцыятарам стварэння школьнага самакіравання ў 55-й школе, то яшчэ наше аб'яднанне з'яўляецца багатай і моцнай агітацыйна-прапагандысцкай сістэмы. Пры выкарыстанні нашай грамады папулярызацыя выбараў атрымае ўзрост у 2-3 разы. Галоўнае зараз гэта не спыняць працэс гэтых падзей, ісці ў поўным адзінстве з вучнямі школы, якія з'яўляюцца поўнымі ўладальнікамі школьнай дэмакратыі у нашай школе. Шановное господарство, на минулом съезде громады вучняў при адзінагалосным галасаванні была зацверджена палітыка пашырэння шэрагу і правядзення па ўсёй Беларусі. Пакрысе яна пачынае прыносіць свае вынікі. У перыяд паміж 12 і 13 з'ездамі у грамаду вучняў 9 класа уступіла 4 новыя вучні. Адзін вучань школы нумар 35 горада Магілёва і 3 вучні 9 класа нашай школы. Але гэта толькі пачатак. З захаваннем такіх тэмпаў развіцця і пашырэння грамада стане сапраўдным авангардам вучняў Рэспублікі Беларусь у дачыненні у поўным дасягненні школьнай дэмакратыі. Калі казаць увогуле пра жыццё грамады у дадзены перыяд, паміж 12 і 13 з'ездамі, то найбольшае развіццё атрымалі дзве галіны жыцця: арганізацыйна-забаўляльная і агітацыйна-прапагандысцкая. Развіццё забаўляльнага сектара жыцця грамады вучняў з'яўляецца унікальнай падзеяй у нашай арганізацыі. З дапамогай гэтага сектара мы зможам павысіць узровень папулярнасці грамады, завабіць і знайсці новых прыхільнікаў нашага аб'яднання. Шановныя сябры, ва ўнутраарганізацыйным жыцці аб'яднання паміж сённяшнім і мінулым з'ездамі было некалькі асноўных падзей. Першая па значнасці гэта ўвядзенне пасады прэзідэнта школы і стварэнне самакіравання ў сярэдняй школе нумар 55. Другая — святкаванне гадавіны прыняцця дня гімна 8А, 9А. Третья — выпуск бюллетеня жизни громады учащихся. Пасля 13-го з'езда нас чакаюць таксама вялікія па значнасці падзеі. Напрыклад, візіт у Браўляны ў РНПЦ онкалогіі, паездка ў Асіповічы ў рамках правядзення палітыкі пашырэння шэрагаў грамады. Яны пакажуць арганізаванасць і цывілізаванасць нашай арганізацыі, пакажуць, што аб'яднанне мае вялікі патэнцыял у развіцці і руху наперад. Мы у асобе ўсёй арганізацыі, ўсёй грамады на будучыню ставілі перад сабой наступныя планы і задачы. Першае — пашырэнне грамады вучняў на Асіповецкі раён, стварэнне Асіповецкага гаркама. Другое — павелічэнне колькасці чальцоў грамады да 50 сябраў. Трэцяе — абранне ў вучнёўскае самакіраванне 40% ад усіх чальцоў нашай грамады. Дарагія таварышы дэлегаты, з мінулай пятніцы 19 студзеня
пачаўся новы этап у развіцці грамады вучняў. Гэта агульнашкольны этап. З гэтага часу развіццё і пашырэнне арганізацыі набывае устойлівы і паступовы характар. І каб павялічыць тэмпы развіцця грамады, нам неабходна вылучыць кандыдатаў на выбары вучнёўскага самакіравання. Гэты крок дазволіць не толькі папулярызаваць нашы дзеянні, але і зрабіць грамаду вучняў знакамітай на ўсю школу нумар 55. Гэтым крокам будзе выкананы доўг сапраўднага чальца грамады вучняў. Паважаныя дэлегаты, госці форума, ужо амаль 2 гады грамада вучняў ідзе да сваіх мэтаў. Безумоўна, з часам некаторыя мэты захаваліся, некаторыя зніклі, але адно паняцце ўсё ж такі засталося. Гэта школьная дэмакратыя. Зараз яна была дасягнута. Што застаецца зараз? Зараз грамада вучняў абавязана накіраваць працэс развіцця школьнага самакіравання у бок карысны, у першую чаргу, для ўсіх вучняў 7-11 класаў і ў другую чаргу для ўсіх чальцоў Мінскага гарадскога камітэта нашай арганізацыі. Зараз нам застаецца толькі пашырацца і развівацца дзеля новых перамог грамады вучняў, дзеля пашырэння ўплыву аб'яднання, дзеля распаўсюду нашых ідэй, ідэй школьнай дэмакратыі, ідэй школьнага самакіравання. Шановныя сябры, дазвольце мне перайсці да разгляду павесткі дня. Значыць, першае пытанне гэта заслухванне дакладаў нашых дэлегатаў, усіх чальцоў аб'яднання, якія падрыхтавалі сёння ў свае даклады у суадказнасці з пастановай прэзідыума і цэнтральнага камітэта. Значыць, зараз мы будзем слухаць даклады дэлегатаў. Пойдзем у алфавітным парадку. Значыць, слова для першага даклада надаецца чальцу цэнтральнага камітэта нашага аб'яднання Александру Евгеньевичу Андрэенку. Члены громады. В период с 12 по 13 съезды громады учащихся был проведен январский пленум Центрального комитета, на который было принято решение о назначении поездки членов громады в Осиповичи. Спасибо за внимание. Уважаемые делегаты, слово для другого доклада надається Артему Владимировичу Шлопакову. После моего избрания на пост секретаря по развлекательным мероприятиям были проведены одна акция, 3 фуршета и 1 викторина. В будущем я как секретарь по развлекательным мероприятиям громады собираюсь провести конкурс на знание школьных предметов, визит в Макдональдс, визит в батутный центр. Они будут проведены в феврале 2018 года. На эти мероприятия деньги берутся из бюджета громады учащихся. Спасибо за внимание. Значит, наступные поважаныя сябры, наступным выступае чалец Магілёўскага районного комитета громады старшыня МРК Даниил Вячеславович Максаков. Дорогие делегаты, вперед
между 12 и 13 съездами были проведены следующие массовые мероприятия. Викторина «Жизнь громады учащихся». 5-е заседание Могилевской местной рады. 7-й съезд МРК. Въезд в Могилевскую областную детскую больницу делегации из членов Могилевского районного комитета Даниила Вячеславовича Макса. 11-й и 12-й пленумы МРК. Спасибо за внимание. Ну і зараз некалькі дакладаў, паважаныя сябры. Зараз я зачытаю асобна. Гэта даклад Евгена Алексеевича Лунчука, які не змог записать яго, ну и попросил меня особенно, как я зачитал его. Дорогие присутствующие, в период с 12 по 13 съезды громады учащихся были проведены 10-й пленум громады. В скорейшем времени при нашем содействии состоится поездка в Боровляны в РНПЦ онкологии. В рамках проведения политики расширения рядов громады были проведены издание бюллетеней «Громада учащихся 9А», увеличение количества членов нашего объединения на 4 человека. В будущем в рамках политики расширения рядов состоится поездка членов громады в Осиповичи. Спасибо за внимание. Пися, смотри, пися. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Выключайте, коли ласка, телевизор. Нам зараз не спотребуется остатник докладу тут нема. Уважаемые сябры, і зараз апошні даклад, які ми, дякую, апошні даклад, який ми заслухаємо, гэта будзе даклад Юлії Геннадіївни Лузан, але, на жаль, яна не змогла па нейкіх прычынах і звязацца з намі ўвогуле, і яна не прыйшла ў школу, таму зараз я раскажу вам, поведомлю про основные тезисы яе доклада. Значит, первый тезис это то, что у бюджете громады вучняў находится 31 рубль 39 копеек. За гэтыя грошы мы плануем здзейсніць поездку у Осиповичи и поездку у Боровляны, якая павінна адбыцца праз 2 дні. Ну, увогуле, гэта і ўсё. І зараз, паважаныя сябры, дазвольце перайсці да повестки дня. Скажите, повестка дня. Увогуле тут прописано 8 пунктов для голосования. Першае, аб зацвярджэнні 19-го ліку кожнага месяца у якасці унутрыпартыйнага свята грамады вучняў. Значит, першае, 19-й лік кожнага месяца становіцца святам школьнай дэмакраты грамады вучняў, які будзе святкавацца агулам у нашай суполцы. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Единоголосно. Другі пункт. Аб стварэнні ўзнагароды перамога школьнай дэмакраты. Эскіз самой на ўзнагароды мы будем разрабляць потым. Але каб сама сутнасць ўзнагароды была, прошу, мы вырашили вынести этот пункт на сегодняшнюю повестку дня. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Единоголосно, дякую.
Третье. Абранне старшыні грамады вучняў 9 класа. Калі ласка, калі у вас ёсць кандыдатуры на гэтую пасаду, то калі няма кандыдатур, то дазвольце мне вылучыць сваю кандыдатуру на пасаду старшыні грамады вучняў 9 класа. Прошу голосовать. Кто за? Прошу поднять руки. Одиноголосно, дякую. Четвертое. Об выбрании президиума громады вучняў 9 класса. Дозвольте мне пропановать склад президиума у таким выгляде. Первый Евген Алексеевич Волынчук, другий Данил Вячеславович Максаков, третий Микита Сергеевич Журов и четвертый Микита Сергеевич Мышко. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Против. Я против. Кто супраць? Проект не затверджены. Шановныя дэлегаты, калі ласка, прапануйце свой склад прэзідыума грамады, калі ёсць нейкія прапановы. Нам неабходна 4 сябры прэзідыума грамады. Микита Журов, Андреенко, Шлопаков, Максаков. Максаков. Максак. Значит, значит, яшчэ раз. Журов, Максаков, Барановский и Андреенко. Так? Вместо Андрейка может Бобровича. Значит, прошу голосовать. Кто за такие склад? Прошу поднять руки. Одиноголосно. Дякую. Дякую. Наступний пункт повестки дня, значить, об обранні Центрального комітету громади. Значить, ну так як у нас у президіум войшов Андренко замість Волочка, то треба поміняти місцями тоді. Значить, такий склад Центрального комітету. Бобрович, Волинчук, Гаурушка, Баніщева, Лузан, Шамко. Калі у вас няма нейкіх заўваг па гэтым складзе Центрального комітета, то, калі ласка, прошу голосовать. Кто за? Прошу поднять. Одиноголосно. Одиноголосно. Поважаныя сябры, у нас наступны пункт у повестке дня об абранні сакратару по пропаганде, по финансово-ревизийных справах и по забаўляльных мерапрыемствах грамады. На першую кандидатуру на посаду секретаря по пропаганде пропонуется кандидатура Евгена Волынчука. Кто за, прошу поднять руки. Дякую, одиноголосно. Наступне об обранні секретаря по финансово-ревизийных справах пропонуется кандидатура Юлии Лузан. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Одиноголосно. Дякую. И наступне об обранні секретаря по забаўляльных мерапрыемствах. Пропоную перебрать секретаря по забаўляльных мерапрыемствах Артема Шлопакова. Прошу голосовать. Кто за? Прошу поднять руки. Кто супраць? Калі ласка, шановныя дэлегаты, прапануйце сваю кандыдатуру на гэтую пасаду.
Что за нас? Да, там, что один. Сакратар па забаўляльных мерапрыемствах грамады займаецца забаўляльнымі мерапрыемствамі, паходамі у нейкія установы. Я за Бобровича. Глеб Сергеевич Бобрович прэтэндуе на гэтую. Да, есть, мой френд. Калі ласка, прошу голосовать. А ты же говорил. Кто за, прошу поднять руки. Еще раз. Кто за? Кто против? Шампунь, ты тупая. Значит, одноголосно дякую. Если бы не Никита, я бы тебе по лицу Наступне аб вылучэнні чальцоў грамады вучняў на выбар школьнага самакіравання у сярэдняй школе нумар 55 города Мінска. Дазвольце мне прапанаваць на гэту пасаду, на гэтыя, так сказать, на вылучыць ад нашай грамады вучняў наступных людзей. Журова Микиту Сергеевичу на посаду школьного президента, Бобровича Глеба Сергеевича на посаду премьер-министра, Шлапакова Артема Владимировича, Шлапакова Артема Владимировича, Андреенко Александра Евгеньевича и Волочука Евгена Алексеевича, а так само Барановского Дениса Александровича на министерствы. Там будет 5 министерств и апошні чоловік, апошні сябар громады, якого, я думаю, он не будет супраць, калі мы, так сказать, его вылучим. Ну, это будет Шамко, Павел Шамко. Кроме Шампакова все хорошо. Значит, и у выборчую комиссию мы делегуем, так сказать, я пропоную делеговать 2 человека. Нет. И давайте проголосуем по кандидатурам. Пропоную на посаду школьного президента Журова Микиту Сергеевича. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Одноголосно, дякую. Бобровича Глеба Сергеевича на посаду премьер-министра. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Я. А ты что? Одноголосно, дякую. Одноголосно. И об вылучении у министерства наступных чальцев нашего объединения. Шлапакова Артема, Волочука Евгена, Андреенко Александра, Барановского Дениса и Павла Шамкона. Прошу голосовать. Кто за такой состав, склад, який вилучиться на выборы от нашей организации. Знаешь, один человек, прошу поднять руки. Наполовину. Потому что оно... Одноголосно. Одноголосно. И апошні об затвердженні текста резолюции. Резолюция. У поўнай суадказнасці з меркаваннямі ўсіх сябраў грамады вучняў, заслухаўшы даклады прадстаўнікоў калектыўных органаў арганізацыі, 13-й з'езд агульнарэспубліканскай арганізацыі грамада вучняў 9А сярэдняй школы нумар 55 затвердзіў наступнае рашэнне. Першае. Абраць прэзідыум грамады вучняў у наступным складзе. Александр Евгеньевич Андреенко, Микита Сергеевич Журов, Даниил Вячеславович Максаков и Денис Александрович Барановский. Другое. Абраць Центральный комитет громады вучняў у наступным складе. Глеб Сергеевич Бобрович, Евген Алексеевич Волынчук, Александра Юрьевна Губанищева, Юлия Геннадьевна Лузан, Павел Валерьевич Шамко, Лизавета Александровна Гаурушка. Третье. Перабраць Евгена Алексеевича Волынчука на посаде
секретаря по пропаганде Юлию Геннадьевну Узан на посаде секретаря по финансово-ревизийных справах и обрать новым секретарем по забавляльных мероприятиях Глеба Сергеевича Бобровича. Четвертое. Перебрать старшиню громады Вучню 9А Журова Микиту Сергеевича. Пятое. Затвердить 19 лік кожного месяца у якости внутриорганизационного свята громады. Шостое. Створить узнагароду громады Вучню перемога школьной демократы за особистые заслуги у области развития школьной демократы. Сьомое. Улучшить на выборы школьного самокерування у сярэдняй школе номер 55 от агульнарэспубліканскай организации громада Вучню 9А доступных членцов нашей организации. Журова Микиту Сергеевича на посаду школьного президента, Бобровича Глеба Сергеевича на посаду премьер-министра, Шлапакова Артема Владимировича, Шамко Павла Валерьевича, Андренко Александра Евгеньевича, Лончука Евгена Алексеевича и Барановского Дениса Александровича на посады чальцов министерствов. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Один голос. И апошняе, дозвольте мне, пожалуйста, сябры, зачитать свою невеликую промову, якую я подрыхтовал на прикрытии самого вента. Паважаныя сябры, дэлегаты 13-го форуму грамады. Надыходзіць к канцу 13-й з'езд грамады. Падчас ягонай працы было зацверджана некалькі рашэнняў, але яны толькі станоўча уплываюць на жыццё нашай суполкі. 13-й з'езд грамады з усёй адказнасцю можна назваць з'ездам поўнай і канчатковай перамогі школьнай дэмакратыі. Бо рэформы, якія пачаліся менавіта з нашай дапамогай, з дапамогай сябраў грамады вучняў, накіраваны на канчатковае усталяванне школьнай дэмакраты ў сярэдняй школе номер 55 горада Мінска. Са з'яўленнем школьнага вучнёўскага самакіравання у нас з'явяцца такія паняцці, як свабода слова, думак, выбараў і гэтак далей. 13-й з'езд грамады паказаў вялікую магутнасць нашай арганізацыі, даказаў, што нашы мэты адзінае, што грамада мае вялікую вагу сярод вучнёўскіх арганізацый Рэспублікі Беларусь. Дазвольце мне падзякаваць усім дэлегатам грамады вучняў 13-го з'езда грамады вучняў, якія прымалі удзел у дыскусіі наконт некаторых пытанняў, некаторых праблемаў, наконт павесткі дня. Дзякуй вялікі за іх удзел у жыцці нашай суполкі. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде. Дякую. Паважаныя сябры, 13-й з'езд грамады вучняў 9 класса дазвольце мне аб'явіць закрытым. Слава нашей громаде.